Медики адзначаюць павольную стабілізацыю сітуацыі з каронавірусам у рэгіёне. Як паведамілі ў галоўным управленні аховы здароўя Гродзенскага аблвыканкама, на дадзены момант Гродзеншчына выйшла на плато, як па колькасці зарэгістраваных выпадкаў захворвання, так і колькасці пацыентаў, шпіталізаваных з ускладненнямі, якія выкліканы інфекцыяй COVID-19. Тым часам кампанія па імунізацыі насельніцтва ад каронавіруса ў рэгіёне ідзе актыўнымі тэмпамі. На дадзены момант поўны курс прайшлі каля 276 тысяч жыхароў. Па-ранейшаму галоўны акцэнт робіцца на прышчэпліванні уразлівых груп. Активно проводится вакцинация. Конечно же, здесь необходимо говорить о том, что мы активно и убеждаем наших людей в необходимости вакцинации. Поэтому процесс продолжается, и мы со своей стороны обеспечиваем всю возможность получить вакцинацию. Это и организация стационарных пунктов вакцинации, возможность выездных, а также глубокой разъяснительной работы среди нашего населения. Мы продолжаем очень активную работу с двумя контингентами. Это лица старше 61 года и лица с хроническими заболеваниями. И у нас в области уже достигнут хороший уровень вакцинации именно этого контингента. Так, вакцинация лиц старше 61 года достигла 69,5%, лиц с хроническими заболеваниями более 71%. На дадзены момант у клініках вобласці для прыёму пацыентаў з COVID-19 разгорнута амаль 3,5 тысячы ложкаў. Гэта больш за 30% ад агульнай колькасці месцаў у медустановах. Непасрэдна ў Гродні ў якасці рэспіраторнага шпіталя задзейнічаны абласная інфекцыйная бальніца медыцынскай рэабілітацыі, а таксама гарадскія бальніцы нумар 2 і нумар 4. Часткова выкарыстоўваецца ложкавы фонд абласнога клінічнага цэнтра фтызіятрыя, універсітэцкай клінікі і кардыялагічнага цэнтра. Працягваюць аказваць дапамогу пацыентам з інфекцыяй COVID-19 і аддзяленне цэнтральных раённых бальніц.